Артыкул Ольги Івашынай чытае Іван Тамашевіч. Усё ж мы з Дзянісам Івашыным сапраўды размаўляем душамі, нават без лістоў, якія даўно ўжо не прапускаюць. Толькі ўчора я напісала пра тое, што лічу малаверагодным напад РФ на Ўкраіну, а больш падобна на тое, што спрабуюць цалкам ізаляваць мясцовы рэжым, што рабіць цяпер досыць лёгка, з улікам агульнай неадэкватнасці кіраўніцтва і служак. Ворагі Беларусі хочуць стварыць з нас вобраз чумнога бараку, сусветнага пудзела, каб потым спакойненька пад радасныя воклічы еўрапейскіх бюракратаў анексаваць і акупаваць нашу краіну на правах вызваліцеляў бедных беларусаў з рук крывавага рэжыму міжнародных злачынцаў. І праз кольвек часу я даведваюся, што акурат той жа думкі прытрымліваецца і Дзяніс. Ён упэўнены, што Крэмль змяніў тактыку сваіх узаемадачыненняў з рэжымам Лукашэнкі і імкнецца зрабіць яго цалкам таксічным, няздатным весці хоць бы з кім якія-кольвек перамовы. Каб узровень адміністрацыі кіраўніка РБ апусціўся да акупаваных адміністрацый так званых ЛДНР, тэрарыстычных груповак на акупаваных расійскімі войскамі тэрыторыях Украіны, да кіраўніцтва акупаванага Крыму, Абхазіі, Асетыі. І ўсё. Вырвацца з-пад такога плінтуса будзе ўжо немагчыма. Гэта, канешне, будзе стратэгічнай геапалітычнай катастрофай для Беларусі. Мы ўпершыню за болей чым 100 год зноўку рызыкуем застацца без хай сабе ўсечанай, але ўласнай дзяржаўнасці. Але ж наракаць маем толькі на саміх сябе, як не шанавалі і не лічылі незалежнасць каштоўнасцю, як не гатовыя былі дзеля яе ахвяраваць усім, ажно ўласным жыццём, то, значыцца, не надта яна і патрэбная нам была. Акурат 24 лістапада 1996 году яе і аддалі на рэферэндуме. Не сталі змагацца за закон і справядлівасць. І ў выніку законы не працуюць, і справядлівасці няма. Аднак я хачу яшчэ звярнуць увагу на тое, што ўсе самыя верныя і адданыя целу, што на разрыў мяккіх тканяў свайго арганізму зараз імкнуцца выслужыцца і апраўдаць давер няшмат многа вышэй Бога, насамрэч рызыкуюць заўтра пачуць на сваю адрэсу: «Дзякуй вялікі за працу, у вашых паслугах мы болей не маем патрэбы, пасядзіце кагадкоў 12 за ўчыненае». Не жартую, гэта будзе дыктаваць логіка развіцця падзеяў. Нават калі мы, іхныя заклятыя ворагі, прайграем разам з Беларусю чарговы этап вайны з імперыяй, то іхны закляты сябра пуцінскі рэжым, які будзе купацца ў хвалях удзячнасці прагрэсіўнага еўрапейскага чалавецтва за вызваленне свету ад неадэквата, вымушаны будзе таго неадэквата разам з камандай асудзіць і нават жахлівы для ўсіх сённяшніх запраданцаў вызваліць палітвязняў з рынутага суперніка. Таму тым, хто сваёй безгаловай ліслівасцю і баязлівасцю злівае свайго ж гаспадара, магу пажадаць толькі аднаго: не спыняйцеся, таварышы. Вы разам з незмываемым ідзіце наўпростым шляхам да свайго лягічнага канца. А калі, дзякуючы вашым намаганням, беларускі народ будзе вымушаны прайсці праз яшчэ адну фактычную акупацыю антычалавечай імперыі, то пакаленні прышлых беларусаў яшчэ і праклянуць за гэта вас і ўвесь ваш род. Барацьба за вызваленне краіны трывае.